ты! Што гэта нам такое прынесла цікавае? Зараз паглядзім. Вось такую пасылачку нам нейкую прынеслі. Яна такая карычневая, вельмі прыгожая. Гэта крафтавая папера, ведаеце, вось вельмі папулярная апошнім часам. Нешта там цікавае мусіць быць. Давайце будзем ужо глядзець. Так, вось пачнем адсюль. Ой, не, пачакайце. Рэдактар прасіў акуратна, таму будзем акуратна. Вось, ужо бачна, што там нешта вельмі цікавае. Вось яно такое цёмнае, ну цёмны колер у трендзе ў гэтым сезоне таксама і блакітны. Вось гэты каралеўскі сіні, Royal Blue. Вось гэта вельмі класны колер. Такія літары таксама ў трендзе. О, нічога сабе. Гэта часопіс, наша гісторыя. Іван Шамякін, як жыла эліта БССР. Вось гэта такі традыцыйны жыхар БССР. Вось гэта жыхарка. Жыхарка, важна казаць жыхарка, таму што жыхаркі яны як і феміністкі, як кандуктаркі, псіхалагіні. Жыхарка БССР. Папера такая вельмі прыемная. Вось тут белы колер таксама в трендзе, заўжды белы колер в трендзе. Гэта як шведскія сценкі ад Ікеі, яны заўжды белага колеру. Вось такія. Вось беларуская мова таксама ў трендзе. Дарэчы, тут паўсюль беларуская мова, калі вы не паспелі заўважыць, тут ўсё на беларускай мове, ўсё. Не ведаю, ці ёсць тут нават на нейкай іншай мове. Таксама нейкія замежныя элементы прысутнічаюць, но ў цэлым убачыць гэта ўвогуле вельмі файны комікс. Гэта коміксы даўно уже пару гадоў у Мінску ў трендзе. Яны вельмі папулярныя сярод гікаў і гэяў і літвінаў. Вось Слава, дарэчы, галоўны герой у гэтым коміксе непасрэдна. Ну, в прынцыпе, ўсё. Ох ты, вось таксама параўнанне беларускага прагрэсу, вось які быў і які стаў беларускі прагрэс. Ведаеце, там шмат. Ну, галоўнае, каб не перавялічваў кошт пасылкі заўжды 22 еўры. Гэта важна. Таму мы прадаем нашу гісторыю па 5,50 у шапіках. Шукайце. Дзякую, з вами была неважна хто. Всё, дзякую вам, да пабачэння.